Тактычна усялякіх гэтых прыпыненняў вагню, якія нібыта ўжо за словамі таго ж самага Кирилла Алексеевича Буданова, што нібыта ўсе предпасылкі для цього ёсць, што вось можа гэта ўсё прыпыніцца нават у гэтым годзе. Што, уласна, я думаю на гэты рахунак? Я думаю, што гэта паганы варыянт. Не таму, што там все там трэба до конца, да перамогі там, як дзеды, як дзеды ваявалі. Не, трошкі іншая ў мяне логіка. Ось, уявіце, што ось, ну, раптам ось прыпыняецца гэты вагонь, перастаюць гэта усялякія баявыя дзеі адбывацца ось прямо на лініі размежавання. Гэта азначае, што Украіна мае датрымлівацца правіла там не біць у глыбіню вось па гэтых тэрыторыях, якія ўжо тымчасова акупаваныя, так і Расія нібыта таксама мае датрымлівацца гэтых правілаў, не біць у глыбіню тэрыторыяў Украіны. Але пры гэтым там гэта, напрыклад, не завадзіць той жа Расіі падцягнуць максімальна проста магчымыя рэзервы да вось гэтай самай лініі абмежавання, каб потым які-небудзь цудоўны дзень гэтую самую лінію прарваць. Ну і гэта першае. А пры гэтым Украіна нічога не зможа зрабіць. Яна не зможа дзейнічаць на выпераджанне, яна не зможа знішчаць вось гэтыя угрупаванні, якія ўжо будуць на тымчасова акупаваных тэрыторыях, таму што па дамоўленасці пра спыненне вагню, умоўнае, скажем так, пра якое мы зараз разважаем, гэта будзе немагчыма. Ну, гэта будзе парушэннем гэтых самых міжнародных, тым ліку, дамоўленасцей. Ось. А па-другое, гэта той патэнцыял, які будзе здатна накапіць Расія. Напрыклад, за тыдзень за гэты русачкі выпусцілі 1150 дронів, 1400 кіраваных авіабомб і 35 ракет розных типаў. Дык ось, давайте парахуем. 1100 на тыдзень. 1100 шахедаў на тыдзень. Напрыклад, на месяц. Ну, ось спыняецца гэта ўсё на месяц. Прыпыненне вагню умоўнае адбываецца на месяц. Ось. І гэта азначае, гэта 4,5 тыдні. За тыдзень 1100 гэтых самых дронаў Расія можа накопліваць. 4,5 помножаем на 1100, атрымліваем 14700. 4700 шахедаў за месяц зможа накапіць Расія, калі не будзе іх просто выпускаць там кожнага дня по 100-200 штук. Ось. І 35 ракетаў на тыдзень. 35 помножаем на 4, у 140, і дадаем яшчэ палову, 157. 157 ракет. А цяпер уявіце ўсё гэта запущенае у один дзень. Уявіце сабе 4700 ебучих шахедаў. 4000, ну, сама лічба, ось гэта 4700 шахедаў, якія не дзесьці там па ўсей Украіне разлетеліся там і дзесьці там лётаюць. А ось просто ось, каб так, наверняка, як то кажуць, 4700 шахедаў накапічаных за месяц прыпынення вагню, якія ляцяць у бок Кіева. З розных бакоў просто. 4700. Гэта, блядь, калі будзе сонечны дзень, гэта, блядь, тень. Тень будзе стварацца гэтымі шахедамі, колькасцю гэтых шахедаў. І это просто, ну, ебануцца колькі. Это дохуя. 4700 шахедаў, блядь. Це просто, блядь, ну, уявіце сабе гэтую колькасць. І 157 ракетаў. Уявіце, 157 ракетаў, частина з якіх там балістычныя, там гэта кінжалы, хуялы, там що там у іх яшчэ ёсць. 157 штук просто так у Киев в один день там.
Тут ну ніякая там супрацьпаветраная абарона нічога не выстаіць. Нават калі і выстаіць, яны просто перазараджацца не будуць паспяваць. Таму што ну ці можа просто не хапіць нават гэтых ракетаў, каб перахопліваць все гэта, што будзе летець. І да таго ж эти 4700 дронаў і паралельна яшчэ там нейкая там часціна балістыкі і нейкая часціна гіперзвукавых ракет. І все гэта ў адзін дзень просто там вось так вось па жаданню аднаго долбаёба просто палетіць на Кіев. Таму што Расія хуя клала на усялякія міжнародныя дамоўленасці. І гэта толькі за месяц прыпынення вагню. А можна і далей там трошки палічыць, колькі гэта будзе. За 2 месяцы, напрыклад, ужо будзе 9 тысяч шахедаў. І 300 ракетаў, якія просто ў адзін дзень можна таксама запусціць. Там просто можна, як то кажуць, по кулдауну запускаць гэта ўсё, пакуль там стволы гэта не паразрываюцца, ці пускавыя установкі шахедаў там не выйдуць з ладу. Ну, таму все гэта прыпыненне вагню такое, як для мяне, гэта такі умоўны мізер. Як для мяне, ну, на мой уласны розсуд, гэта самае незручнае, да чаго могуць змусіць Украіну дамовіцца. Але я ўпэўнены, што гэтага не станецца.